Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі ў тэлефоннай размове з Дональдам Трампам падзякаваў за гатовасць надалей працаваць разам, каб спыніць забойствы і ўсталяваць доўгатэрміновы ды справядлівы мір. Палітыкі паразмаўлялі пасля сустрэчы прэзідэнта ЗША з генеральным сакратаром НАТО Маркам Рутэ, якая прайшла ў Вашынгтоне напярэдадні. Дональд Трамп заявіў, што Паўночна-Атлантычны альянс і Злучаныя Штаты дасягнулі дамоўленасці аб перадачы зброі ва ўкраіну. Аплачваць гэтае абсталяванне паводле амерыканскага лідара будуць еўрапейскія саюзнікі. Таксама падчас сустрэчы ў Белым доме Дональд Трамп чарговы раз выказаў расчараванне Расіяй. Прэзідэнт ЗША паабяцаў увесці супраць яе, цытата, «вельмі жорсткія тарыфы, калі цягам 50 дзён не будзе заключанае мірнае пагадненне». Вашынгтон усталюе другасныя мыты супраць Расіі і яе гандлёвых партнёраў памерам 100%. Сярод паабяцанай Дональдам Трампам зброі найбліжэйшым часам плануецца перадаць Кіеву 17 сістэмаў «Пэтрыят». Важнасць такіх зенітна-ракетных комплексаў для Украіны ў эфіры студыі «Белсат» патлумачыў палітычны аналітык Ігар Тышкевіч. Такие комплексы, они реально важные, и они незаменные при отбитии атаков баллистичными ракетами. И мы бачили, что когда в Украине скончились ракеты 2 тижні тому, до Петриту, банально просто скончились, и Злученные Штаты взяли паузу в поставках новых, то при нам всего атаки на Киев, большесть из баллистичных ракет, они поцелили туда, куда были запущены. Таму Пэтрыят – гэта хутчэй абарона гарадоў, абарона прамысловасці ад балістычных ракет. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю выбарачна праверыла рынкі па ўсёй краіне і выявіла мноства парушэнняў. Сярод самых частых гэта праца без абавязковай рэгістрацыі ў гандлёвым рэестры, пратэрмінаваныя прадукты і завышаныя кошты на гародніну. Па выніках маніторынгу суб'ектам гандлю выдалі больш за 300 рэкамендацыяў. Спіс парушальнікаў накіравалі ў абласныя выканкамы, каб тыя прынялі захады і не дапусцілі паўтарэння такіх выпадкаў. Цяпер у МАРХ працуюць над прававым актам, які ўзмоцніць адказнасць за парушэнні як для гандляроў, гэтак і для адміністрацыі рынкаў. Патрэба ў такім дакуменце звязаная з тым, што тыя ці іншыя парушэнні знаходзяць прыкладна ў 70% гандляроў. Беларускі нападнік варшаўскай легіі Ілля Шкурын прапусціць выязны матч Лігі Еўропы супраць казахскага «Актобе». Прычым у Казахстан форвард не паляціць не праз праблемы са здароўем, а з прычынаў бяспекі. Паводле польскага журналіста Кшыштафа Марцініка, футбаліст баіцца, што ўлады Беларусі могуць паўплываць на службу ў Казахстане і не пусціць яго ў краіну, або нават затрымаць у аэрапорце ці гатэлі. Ілля Шкурын адкрыта крытыкуе рэжым Александра Лукашэнкі. Падчас падзеяў 2020 года футбаліст адмовіўся гуляць за зборную Беларусі, пакуль у краіне не зменіцца ўлада. Каля 3100 гектараў столькі лесу паваліла стыхія, якая на мінулым тыдні абрынулася на Беларусь. Папярэднія звесткі агучыў першы намеснік міністра лясной гаспадаркі Андрэй Карась у эфіры дзяржаўнага тэлебачання. По Могилевской области где-то 2500 гектар. То есть это вот пока еще, эта цифра уже подтверждена, но она еще растет в сторону увеличения. Праз павал у міністэрстве лясной гаспадаркі адмянілі ўсе масавыя мерапрыемствы на ліпень. Сярод іх культурна-масавыя і спартовыя імпрэзы, а таксама семінары і паседжанні, якія не носяць тэрміновага характару. Не выключана, што гэткая захада закране і жнівень. А жыхарам Магілёва абяцаюць выплаціць кампенсацыю шкоды ад урагану, што адбыўся 9-10 ліпеня. Чыноўнікі ўжо збіраюць адпаведныя заяўкі, заявіў у эфіры дзяржаўнага тэлебачання старшыня гарадскога выканаўчага камітэту Сергей Чарткоў. Паводле Чарткова на гарачую лінію ад магілёўцаў паступіла ўжо больш за 700 заявак. У выканкаме і мясцовых адміністрацыях створаныя камісіі для ацэнкі шкоды. З 16 ліпеня іх прадстаўнікам разам з дэпутатамі наведаюць кожны дом, пацярпелы ад стыхіі, паабяцаў старшыня магілёўскага гарвыканкаму. Пры гэтым ён адзначыў, што на абавязковую дапамогу, у тым ліку грашовую, могуць разлічваць людзі з інваліднасцю, адзінокія пенсіянеры, шматдзетныя сем'і і адзінокія маці. Былую сядзібу Мінейкі ў вёсцы Дубнікі Астравецкага раёну прадалі на аўкцыёне за трохі больш чым 1050 рублёў. Гістарычна-культурны аб'ект набыў на электронных гандляваннях вытворца будаўнічых матэрыялаў з Гарадзенскай вобласці. Двухпавярховы асабняк пабудаваны ў 1878 годзе. Напрыканцы 19 стагоддзя ў ім жыў і працаваў класік польскай літаратуры, лаўрэат Нобелеўскай прэміі Генрых Сенкевіч.
Тут ён напісаў адзін з самых вядомых сваіх твораў, гістарычны раман «Пан Валадыёўскі», у якім апісваецца супрацьстаянне Рэчы Паспалітай і Асманскай імперыі. До 2005 года ў сядзібе працаваў дом-інтэрнат для старых ды людзей з інваліднасцю. Беларуса, які ў пачатку ліпеня напаў на намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету старшыню НАУ Паўла Латушку ў Варшаве, дэпартавалі на радзіму. Пра гэта Белсату паведамілі ў акруговай пракуратуры польскай сталіцы. 33-гадовага студэнта Варшаўскага універсітэту Евгена Казанцева абвінавацілі ў паклёпе і парушэнне цялеснай недатыкальнасці. Раней суд аштрафаваў яго на суму каля $1500. Нападнік прызнаў віну і патлумачыў свае раней у пракуратуры. Ды адзначылі, што цяпер мужчына шкадуе пра зробленае, ды папрасіў прабачэння. Гэтым летам у Беларусі неаднойчы назіралі выключна рэдкія калісь для нашых шыротаў смерчы або тарнада. Чаму у нас утвараецца тарнада і ці звязаная іх колькасць са змяненнем клімату? На гэтае ды іншыя пытанні ў інтэрв'ю на belsat.eu адказаў навуковец, эксперт у хімічнай бяспецы і кліматычнай адаптацыі Сергей Бесараб. Як зазначае Сергей Бесараб, тарнада ў Беларусі былі і раней, але як адзінкавыя з'явы. Пра змены клімату гэткія экстрэмальна хуткія слупы паветра ўзнікаюць вельмі часта. Іх дакладна варта чакаць штогод, кажа эксперт. Праз змены цыркуляцыі атмасферы пачашчаюцца выпадкі устойлівага вынасу на тэрыторыю нашай краіны вельмі цёплых і вільготных паветраных масаў з поўдня, з Чорнага ці міжземнага мора. Гэта і прыводзіць да канвектыўных з'яваў, шквалаў, тарнада. У выніку ўсіх гэтых рэчаў атмасфера Беларусі ўсё часцей назапашвае ў сабе каласальную колькасць энергіі. Сергей Бесараб падкрэсліў, што лета ў Беларусі цяпер гэта змена перыядаў анамальнай спёкі і разбуральных навальніцаў са шквалам ды градам, а зімы мякчэйшыя, але з ледзянымі дажджамі і рэзкімі імгненнымі пахаладаннямі. І вярнуцца да ранейшага стану ўжо ў прынцыпе немагчыма, дадаў навуковец. Цалкам інтэрв'ю з Сергеем Бесарабам чытайце на belsat.eu. Як 3 латышскія фармакампаніі зарабляюць 300 мільёнаў еўраў, а ўся беларуская фармацэўтыка 450 мільёнаў. Чаму МАЗ, Атлант і Белшына генеруюць толькі страты? На гэтае пытанне адказвае бізнесовец Александр Кныровіч у сваёй праграме «Атмасфера». Паглядзець яе цалкам можна на YouTube-канале Belsat News. Наши ж былые гиганты існуюць толькі за кошт регулярных дзяржаўных датацый. Генеруюць страты, што пакрываюцца з вашых падаткаў. Яскравы прыклад – МАЗ, які проста ляжыць. Нядаўна чарговы аўтобус згарэў, і зноў як на ліха ў Санкт-Петербурзе. І МАЗ, і Атлант, і Белшына, ды і іншыя. Гэта ўсё мільярдныя страты. Важна разумець, прамысловасць Літвы і Польшчы у разы больш развітая і сучасная, чым у Беларусі. У Латвіі крыху менш, але і там розніца з Беларусі ў дзесяткі адсоткаў. І ў канцы чарговая гісторыя ратавання. Прадстаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў у Градзенскім раёне дапамаглі ласяняці, якое захрасла ў яме. Малую жывёліну, што трапіла ў бяду, заўважылі працаўнікі малочна-таварнай фермы ў вёсцы Сухмяні. Ды звярнуліся на нумар 112. Гісторыя скончылася хэпі-эндам. Ласяня адпусцілі на волю, а кадры ратавання глядзім без каментара. Гэта ўсе навіны на гэтую гадзіну. Паўнейшая інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях праграмаў «Аб'ектыў» і студыя «Белсат». Заклікаю вас падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату», калі для вас гэта бяспечна. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».